Другая частка. Во і засталіся цяпер дзве дзяўчынкі дашкольніцы. Будзь што з імі будзе. Пра тое, што неўзабаве будзе з ім самім, Аўтон Аркадьевич не надта турбаваўся. Ён разумеў, што прысуд яму вынесены не пазаўчора, а мабыць, яшчэ ў 17-м. І тот суд, што ён пражыў пасля яшчэ столькі гадоў, тэарэтычна тое было немагчыма. Практычна ж неяк атрымалася. Толькі навошта? Што далі яму тыя дадатковыя гады жыцця? Несканчаемую плойму страху, клопату, рызыкі за сябе, за жонку, за малых дзяцей. Але ж, мабыць, кепскі ён зрабіў, што ажаніўся і пусціў на свет галату без бацьковічаў. На што спадзявацца малечы без бацькі і маткі? На добрых людзей? Але дзе тыя добрыя людзі? Выявіліся да рэшты. Асталася надзея на святое правідзенне, на Господа, які няўжо не паможа. Няўжо не возьме пад сваю боскую апеку маленькіх бездапаможных анёлаў? Падобна, машына выехала з гораду, а можа і збочыла з шашы. Рух яе прыкметна запаволіўся. Вялізную буду раз за разам трэсла і хістала на выбаінах. Часам здавалася, вось-вось яна спыніцца, натужна равучы маторам. Партыец, бальшавік Шастак таксама добра ведаў гэтую дарогу і беспамылкова вызначыў, дзе яны едуць. Чым далей ад'язджалі ад турмы, тым ён турбаваўся ўсё болей. У турме за паўгоды ад сіткі ён не казаць, каб надта і непакоіўся. Там у яго былі свае абавязкі. Дагадзіць следчым, запомніць, як мага дакладней перадаць ім, пра што гаварылі арыштанты. Ужо другі год Шостак быў членам ВКПБ і разумеў перадавую ролю рабочай клясы ды ейнага авангарду партыі бальшавікоў. Ён няблага працаваў у дэпо, лічыўся ударнікам. Але калі ўжо здарылася такое, што ён апынуўся ў турме, дык і тут трэба паводзіць сябе як бальшавік, памагаць органам выкрываць ворагаў. Усім вядома, што ворагі страшэнна хітрыя людзі. Яны ўсё тояцца, хітруюць і ашукваюць. Патрэбныя д'ябльскія высілкі, каб іх выявіць і пакараць. І Шостак стараўся. Прыкідваўся дурнем, распытваў, слухаў і запамінаў. Часам даваў парады. Як гэтаму аднаасобніку казлу, прыгалошанаму і скаванаму на першых допытах, параіў яму прызнацца ва ўсім і падпісаць, што патрабуюць следчыя. Маўляў, тады дадуць меней, а то і впусцяць дадому. А будзе упарціцца, станецца горш, могуць і шлёпнуць. Казёл, здаецца, паверыў і пакрысе падпісаў, і праўда, следчы Кутасаў Шастака не ашукаў. Казла перасталі цягаць на допыты. Той паспакойнеў і пачаў чакаць вызвалення. Следчы пахваліў Шастака, які нават парадаваўся за казла, дапамог, падумаў, можа і сапраўды выпусцяць. Але менавіта пасля гэтай справы з казлом штось саскочыла і ў Шостака. Падобна, у чымсь западозрылі яго самога. Западозрылі, вядома, па-дурному. Ні ў чым ён не быў вінаваты, бо ўсё рабіў, як казалі. І тое, што ад яго запатрабавалі падпісаць паказанні аб шкодніцтве на чыгунцы, спярша здавалася яму непаразуменнем. Але ягоны следчы Кутасаў растлумачыў, што ён член ВКПБ. Ён абавязаны не пярэчыць органам, а пасабляць ім у іхняй ганаровай рабоце і павінны памятаць, што органы не памыляюцца. Няхай нават каго абвінавацяць несправядліва, але так трэба, каб выкрыць асабліва небяспечных лазутчыкаў, што зацясаліся ў згуртаваныя рады партыі. Зноў жа, нехта павінны ахвяраваць сабой. Як гэта рабілі пламяныя рэвалюцыянеры дзеля інтарэсаў рабочай клясы? У імя вялікіх ідэяў Леніна Сталіна.
Партия оценить все по справедливости. И не будет ничьих ахвяров. Такі поворот справы не дуже падабаўся Шостаку, натуральна. Ён гатовы быў далей дапамагаць партыі і яе органам. І ўжо нямала зрабіў для таго, але адчуваў, што той шлях, на які яго падштурхваў следчы, ўсё ж стоіць у сабе небяспеку. Адзінае, што суцяшала яго, дык гэта тое бясспрэчнае меркаванне, што партыі лепей ведаць. Мабыць, так трэба, партыя не памыляецца, і сцяўшы сэрца, ён пагадзіўся. Падпісаў паперы, быццам ён, Шостак Мікалай Іванович, з'яўляецца удзельнікам групы шкоднікаў пад назвай «Наперад за свабоду» НЗП, НЗС, якую ачольвае намеснік наркома шляхоў зносін. Сказалі, што ён мог бы удзельнічаць там і заданні органаў выконваць. І Шостак ужо ведаў, што бывае і так. Галоўнае пагадзіцца і падпісаць, а пасля на судзе ўсё адкруцяць назад, яго апраўдаюць. Суддзі, яны ж кваліфікаваныя чэкісты, і свайго чалавека з органаў не дадуць у крыўду. Дагэтуль Шостака ўсё ішло быццам няблагам. Яго не білі на допытах, абыходзіліся ветліва, з павагай, здаралася нават частавалі гарбатай з цукеркамі. А тут нешта перамянілася. Тыдні-два яго зусім не вадзілі да следчага, быццам забыліся, што ён тут сядзіць і чакае. Пасля павялі на суд. Шостак думаў, што ў адносінах да яго суд пустая фармальнасць, але на справе аказалася не так. Нефармальнасць. Найперш да яго адразу заласліва паставіліся канваіры. Сурова сустрэлі суддзі. Кароткі злы допыт здаўся яму недарэчным. Мусіць, гэтыя следчыя не ведалі, што ў яго іншыя, чымся ў астатніх справах? Пэўна, не ведалі. Магчыма, следчы Кутасаў штосьці не перадаў ім. Якіх папераў ці якіх указанняў? І калі яму аб'явілі да вышэйшай меры з канфіскацыяй маёмасці, ён шчыра здзівіўся. Але тут жа падумаў, што, мабыць, так трэба. Усё ж ён там быў не адзін, іх было шмат, абвінавачаных ворагаў народу. Значыць, яго трэба было прыкрыць, каб не западозрылі іншыя. Хоць бы і той самы казёл Аўтух, які таксама атрымаў вышку. А пасля, можа, Шостака і выпусцяць, бо завошта ж яго расстрэльваць? Яго узнагародзіць трэба за ягоныя 5-месячныя турботы ў турме, за паслугі, якія ён аказваў органам і партыі. Пасля дзён, колькі ён цярпяліва чакаў камеры, ды марна. Тады пачаў патрабаваць следчага, таго ж Кутасава. Аднойчы, калі ён, дужа затрывожаны, грукаў у дзверы, увайшлі 2 наглядчыкі і пачалі яго біць. Тады ён адчуў выразна, што ягоная справа дрэнь, але ўсё роўна не хацелася верыць у кепскае. Чакаў, што нарэшце Кутасава яго пакліча, і ўсё стане як трэба. А калі не кліча, то, можа, яго няма ў турме, можа, з'ехаў куды, у камандзіроўку, у Москву. Не мог жа ён забыцца, што ў турме амерыканца яго чакае верны памагаты органаў, партыец Шостак. Ён выглядваў следчага уначы, на падворку, якіх вялі для пасадкі ў машыну, але следчага не было і тут. Бы скрозь зямлю праваліўся, тады Шостак пачаў думаць, што, мабыць, той з'явіцца перад самым расстрэлам і ў апошні момант адлучыць яго ад іншых. Ён думаў, што галоўнае для яго цяпер, як і раней, не раскрыцца, не зазлаваць, да канца выканаць свой сакрэтны абавязак. Тады ўсё будзе добра, павінна быць добра. Машыну дужа пахіліла на бок, страсянула. Матор чутна было гучна зароў, але, падобна на тое, яны спыніліся. Сурвіла прыкладна вызначыў, дзе. У лагчынцы, дзе заўжды былі разбітыя дарогі. І ў мокрыя дні маглі і пабольшаць лыжыны, якія там стаялі. Седзячы ля дзвярэй, ён слухаў, як пад машынаю марна шарахцелі і у каламуці колы машына буксавала. Наперадзе брызнулі дверцы кабіны і пачуўся голас. Гэта залез на дарогу каманданта
Косцікаў, які цяпер ехаў выканваць прысуд. «Лявей! Лявей бяры! Ты, ахламон!» – раздражнёна гукаў ён да шафёра, які старанна газаваў маторам. Але машына толькі тузалася на месцы. Камякі гразі ляскаталі па яе жалезным днішчы. «Дай я!» – пачаў гаварыць Косцікаў. Дужа і цішай, але падобна дарма. Яны толькі глыбей садзіліся ў багну. Некалі гэтага Косцікава, тады маладога хлопца, які толькі пачынаў службу ў органах, перавялі з раёну ў іхнюю ўправу турмы. На працы яго першым сустрэў Сурвіла, які тады заступіў на дзяжурства. Хударлявы, нясмелы, Косцікаў уважна слухаў аповед пра заведзеныя ў турме парадкі. Абавязковыя строгасці з арыштантамі. Усё тут было яму новае. Сурвіла ж ужо меў такі досвед. Тады ён параіў маладому чэкісту, дзе шукаць кватэру. І той сапраўды знайшоў ладны дамок ля кальварыйскіх могілак. Неўзабаве запрасіў Сурвілу на госці. І яны добра там выпілі. Праз нейкі час Сурвіла перайшоў у следчы аддзел на павышэнне, а Косцікаў застаўся ў камендатуры на ягонай пасадзе памочніка каменданта. Цяпер, калі чэкісцкая служба Сурвілы гэтак трагічна канчалася, як бы той самы Косцікаў не заняў ягонае месца ў следчым аддзеле, што ж Сурвіла не меў падставы пярэчыць? Косцікаў хлопец талковы, сапраўды чэкіст. Не глядзіш у малады гадамі. Урэшце, пам каменданта, відаць, зразумеў, што сілай рухавіка з багны не вылезці. Включыўшы малы газ, ён выскачыў з кабіны і забразгаў засовам машыны. «А ну, падпіхнём! Ты, Мікалай, і ты, казёл, вылазьце!» Яны сядзелі блізка ля дзвярэй і згодна падняліся. Сурвіла рашуча скочыў ботамі ў твань, а Аўтух замарудзіў, не ведаючы, куды тут ступіць. Але Косцікаў зноў злосна прыкрыкнуў, і Аўтух няспрытна плюхнуўся лапцямі ў ваду. «Давай, як я кажу!» Камандаваў Косцікаў, стоячы на ўзбочыне. «Шафёр, падай газу! Ну, раз, два, взяли!» Што было сілай, яны пачалі піхаць узад нізка аселай буды. Сурвіла з аднаго боку, Аўтух з другога. Вакол было цёмна. Збоч ад дарогі чарнеўся ў тумане лес. З начнога перадранішняга неба цірушыў дробны дожджык. Колы шалёна кідалі у іх ашмёткамі гразі. Сурвілава скуранка стала хутка макрэць, таксама як і руды суконны Аўтухоў армяк. Яны дужа стараліся, піраючыся нагамі ў гразкае дно лужыны. Але машына не зрушылася з месца, мусіць, села як трэба. Калі Косцікаў зразумеў гэта, то крыкнуў шафёру, каб перастаў газаваць, па-дурному паліць бензін. Цяжка дыхаючы, Сурвіла з Аўтухам выпрасталіся. У той час з буды пачуліся лукаваты Шостакаў голас. «Дык гэта, пусціце мяне, пасаблю!» «Давай!» – сказаў Косцікаў. І, ступіўшы адной нагой, багну адчыніў дзверы. Шостак рашуча скочыў у гразь. Косцікаў зноў прычыніў дзверы. «А ці трэба?» – ціха сказаў да яго Сурвіла. «Нічога!» – махнуў рукой памочнік каменданта. «Не ўцякуць!» Ужо ўтрох яны зноў пачалі піхаць машыну, але ўсё марна. Тая тузалася, дрыжэла ад натухі, але не краналася з месца. Разам з ёю усім целам тузаўся ў будзе паэт Фелікс Гром. Ён думаў, што, мабыць, трэба было б яму вылезці і памагчы. Усё ж няёмка сядзець, калі побач надрываюцца людзі. Але яго не клічуць і, мабыць, не паклічуць. Ён вораг, і ўжо куды большы, чым ягоны аднавязковец Аўтух, ці рабочы партыец Шастак. Не кажучы ўжо пра чэкіста Сурвілу. Чаго тут гэта Сурвіла? Фелікс Гром не зразумеў дагэтуль. Справу таго разглядалі асобна ад іхнай, і, папраўдзе, ягоны лёс не дужа цікавіў паэта. Зрэшты, як і лёсы астатніх, апроч хіба ягонага земляка Аўтуха. Дзіўна, аднак, што справу камсамольца паэта звязалі з асобаю аднаасобніка, з якім ён нічым звязаны не быў, апроч хіба таго, што
паходзіў з той самай вёскі. Фелікс Гром быў ужо заўважаны ў літаратуры, а Казёл Аўтух з прычыны сваёй малапісьменнасці наўрад ці чытаў нават газеты. Але звязалі абодвух. Не адразу і, мабыць, толькі тут у турме Фелікс зразумеў, што трапіў у пастку не таму, што пачаў пісаць вершы, а што пачаў іх пісаць па-беларуску. Расійскія вершы не выклікалі да сябе дзесятай долі тае ўвагі з боку рэдактараў і крытыкаў, якую выклікалі беларускія. І ён думаў цяпер, які д'ябал падбіў яго да паэзіі, тым больш беларускай. Калі па праўдзе, дык ён нашмат больш падабаў расійскую, Пушкіна, Лермонтова і асабліва Фета. Але пісаць так, як некалі пісаў Фет, было немагчыма. Яго засмяялі б свае ж сябры-камсамольцы. Належала быць, напрыклад, з Маяковскай, які зусім не падабаўся Феліксу Грому. І ён памкнуўся да згуртавання маладняку, які дружна паступалі іншыя маладыя паэты, і пачаў пісаць, як яны. Знарок прыўзнята, задзірыста, бурапенна, стараўся перайначыць у сябе прыдарожныя, а значыць, абывацельскія схільнасці і густы. Усю гэтую любасць да бору і лесу, нязначных праяў жыцця, засвоіць іншую эстэтыку. Інакшы слоўнік, напоўнены грымотай заводскіх цэхаў, дымам фабрычных труб, калектыўнай працай людзей, будаўнікоў камунізма. Здаецца, нешта ў яго пачало атрымлівацца. Газета «Савецкая Беларусь» у аглядзе паэзіі памянула ягонае прозвішча ў ліку маладых пралетарскіх паэтаў, нават надрукавала адну страфу з яго лепшага на думку крытыка верша пад назвай «Майскія радзіны». Грымяць і стукаюць машыны, турбіны радасна гудуць, спраўляюць майскія радзіны, гэта ўдарнікі ідуць. Акрылены афіцыйным прызнаннем свайго таленту, Фелікс напісаў яшчэ стузін падобных вершаў і адчуйся ў сябе сапраўдскім песняром пралетарыяту. Усё ў яго ішло добра, і раптам гэты недарэчны арышт. Пэўна, хтось на яго настукаў, данёс, за якое неасцярожна па п'янцы сказанае слово. У турме спярша дапытвалі толькі пра вершы ды размовы ў асяроддзі паэтаў. А пасля, мабыць, сцяміўшы, што з таго будзе невялікі набытак, звязалі ягоную справу з дзядзькам Аўтухам. Прызнавайся, што польскі шпіён? Здаецца, такога ж дамагаліся і ад Аўтуха, і дамагліся. Па сваёй сялянскай дурноце, ці, можа, не стрываўшы здзекаў на допытах, а Аўтух падпісаў паказанні, нібыта Фелікс Казёл завербаваў яго ў агенты дэфензывы, каб той хадзіў праз мяжу. Трэба было яму вербаваць гэтага маласвядомага аднавяскоўца. І навошта яму патрэбная была тая мяжа, і навошта патрэбна было фальсіфікаваць усё гэта органам. Штурханіна і ляскат колаў з надворку раптам спыніліся. Адно ледзь чутна гучаў мотор. Панылы голас чакіста абвясціў: «Ну што, селі?» «Селі на дзіфер», – сказаў Шостак. Фелікс Гром делікатна пастукаў у дзверы. «Можа, і я дапамагу? Усё ж у чатырох». Адтуль з надворку ніхто не адказаў, але дзверы, бразнуўшы, расчыніліся. «Все разам! А ну давай! Все вылазь! Мать вашу за ногу! И пихать! Дружно! Все разом!» – закамандаваў памочнік каменданта з напускной, аднак злосцю. Менавіта такая яго злосць не палохала і не абражала, і Фелікс падумаў, што, можа, гэты чекіст і не такі ўжо благі чалавек. За 2 месяцы турмы допытаў і катаванняў ён натрываўся рознага і ўжо думаў, што сярод іх няма ніводнага людскага чалавека, адзіныя звяры. А так хацелася хоць пры канцы сустрэць чалавека з дабрынёй у душы, які паставіўся да небаракі, калі не з разуменнем, дык хоць
З маленькую да яго спагадай. Ён жа чалавек усё ж быў, хоць і паэт, і вораг, прысуджаны да вышэйшай меры пакарання.